Які скандал на сваёй нарадзе зладзіў Лукашенка, чым яго раззлаваў верны чыноўнік, а таксама што вядома пра авіякатастрофу, якая адбылася пад Мінскам, і новую загадку мамы Колі Ірыны Абельскай. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явілася вельмі дзіўнае відэа з учорашняй разгромнай нарады Лукашэнкі на Магілёўшчыне. Аказалася, што пасля пагрозаў пасадзіць усіх, у тым ліку і міністра, Лукашенка, які 2 дні таму ставіў свечкі ў царкве, раптам загаварыў пра астралогію. Я очень сильная по характеру зануда, дева. Я беспорядков не терплю. Адбывалася ўсё гэта падчас крыкаў Лукашэнкі пра сяўбу і ўгнаенні, якія, на яго думку, чыноўнікі не ўмеюць выкарыстоўваць. І тут ён загадаў пакараць усіх, каго толькі можна. И с председателем райисполкома разберись, что за дела такие. Я работал директором до тебя. Не дай бог. Председатель райисполкома или первый старайкома проехал, увидел, что там крыша не отремонтирована, удобрение, затекает вода. Сразу партбилет забирают и выгоняют с работы. А у нас что хотят, то и творят. Затым жа пачалася перапалка з кіраўніком Магілёўшчыны Анатолем Ісаченкам, які спачатку спрабаваў нясмела адказваць на прэтэнзіі начальства. І гэта Лукашенку літаральна раз'юшыла. А почему вы не сделали то, что я вам поручил? Это надо было сделать за ночь. Плохо отвечать тогда, Так какой ответ? Виноват. Какой ответ у меня? Вот этот склад на аэродроме, который был, крыша провалилась. Я пленку привез и ночь клеил пленку, чтобы прикрыть. У меня азот там лежал. Азот! Нават тое, што Ісаченка ў выніку назваў сябе вінаватым, сітуацыю не выратавала, бо Лукашенку ўжо капітальна панесла. Поэтому, это ваше дело. Слушайте, президент, диктатура в стране дает поручения, а мои подчиненные не выполняют. Ну что это такое? Не, ну они там сделали. Тот факт, который он сделали. Они сделали, у меня фотографии. Ладно, факт. Он по стране найдет людей и свезет их в СИЗО Кубракову. И потом будем разбираться. А следом пойдут председатели райисполкома. Если они, я их же назначаю, будьте президентами на своей земле. Что мешает управлять? Ну и шулейка с горлом я найду, как с них спросить. На всю катушку ответите, если вы не понимаете, что я вам говорю. Скончылася ўсё тым, што Лукашенка перайшоў на прамыя абразы, але не сваіх чыноўнікаў, а суседніх народаў, у прыватнасці краін Балтыі. Я просто вам объяснил, какие деньги страна могла получить. И политическая какая выгода. Нос утерли этим лабусам и прочим мудакам. Вот тебе и проблема. Бяда адбылася ў беларускім небе. Паветраная аварыя адбылася 14 сакавіка каля вёскі Азярцо Мінскага раёна. Дельтаплан з людзьмі упаў проста на тэрыторыі Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту. Справа ў тым, што на тэрыторыі гэтага музея працаваў клуб «Авіямінск», паслугі якога заўсёды карысталіся попытам. Наведвальнікі маглі паглядзець сталіцу і ваколіцы з вышыні, але ж чарговы такі палёт скончыўся трагедыяй. У выніку здарэння загінулі 2 чалавекі. Гэта 45-гадовы пілот і 26-гадовая пасажырка. Паводле папярэдніх звестак, падчас палёту пілот страціў кантроль над апаратам. Са слоў сведак, пасля набору вышыні дельтаплан пачаў рэзка падаць уніз. Пазней стала вядома, што пілот пачаў набіраць вышыню, але злавіў парыў ветру. У выніку крыло склалася, а сам пілот вываліўся з дельтаплана. Ці то ён ад пачатку не быў прышпілены, ці то мацаванне развалілася, пакуль не зразумела, але ў выніку дзяўчына-пасажырка бездапаможна засталася ляцець, ці дакладней падаць адна. А сведкамі гэтай трагедыі сталі першакласнікі адной з мінскіх школ, якія ў той дзень прыехалі на экскурсію ў музей этнаграфіі. Акрамя таго, стала вядома імя загінулага пілота. Ім аказаўся Руслан Іваноў, гітарыст папулярнай у нулявыя музычнай групы з назвай «Цвет алоэ», які пазней адвучыўся на пілота і стаў інструктарам аэраклуба «Авіямінск». Пазней блізкі сябар Руслана паведаміў, што папярэднія версіі, якія гучалі ў сацыяльных сетках, з'яўляюцца непраўдзівымі. Паводле яго пілот быў прышпілены, а катастрофа гэта не віна Іванова, а выпадковасць, якая адбылася праз прыродныя абставіны, ад якіх ніхто не застрахаваны.
Аказалася, што ў паўночную Карэю Лукашенко вазіў не толькі свайго сына Мікалая, але і яго маці. Кадры, на якіх бачная Ірына Абельская, заўважылі ў трансляцыі карэйскага тэлебачання. Якасць, канешне, не вельмі, але апазнаць маму Колі можна. Вось яна стаіць каля Наталлі Эйсмант. Цікава, што ў справаздачах беларускай прапаганды ўдзел Абельскай у дэлегацыі чамусьці хавалі, бо тая ж Белта паказвала і беларускіх міністраў, і Лукашэнку з Мікалаем, але толькі не Ірыну Абельскую. Праўда, яе ўдзел у гэтым візіце тлумачыцца проста. Менавіта Абельская адказвае ў Лукашэнкі за прасоўванне беларускіх медыцынскіх паслуг для замежнікаў. У свой час яна также лятала з ім у Зімбабве, а пазней асабіста вадзіла жонку зімбабвійскага прэзідэнта па мінскіх медцэнтрах. Але незразумела, чаму ўдзел Ірыны Абельскай у паездцы ў паўночную Карэю застаўся неафішаваным. Магчыма, улады імкнуліся не правакаваць дадатковыя чуткі пра Колю, бо нават на канцэрце паміж Абельскай і сынам знаходзіцца Наталля Эйсмант. Ну альбо магчыма, што па нейкіх сваіх прычынах маўчаць пра Абельскую загадаў асабіста Лукашенка. Беларуска абурылася бязлітаснай школьнай праграмай для першага класа. Жанчына паскардзілася, што яе 6гадовай дачцэ правялі такі урок малявання, пасля якога малая доўга не магла прыйсці ў сябе. Аказалася, што настаўніца расказвала першакласнікам пра спаленых жыўцом людзей у хатыні, і пасля дзеці павінны былі маляваць карцінкі па гэтай тэме. У выніку адна з 6гадовых вучаніц так уразілася, што пачала плакаць і баяцца спаць па начах. Яе маці пайшла пагаварыць у школу, але адказ педагога быў рэзкім. Маўляў, расказваць такое дзецям цалкам нармальна, ды і ўвогуле, калі такую праграму распрацавала Мінадукацыі, то ніхто адыходзіць ад яе не будзе. Акрамя таго, настаўніца паведаміла, што ў першым класе будзе яшчэ шмат заняткаў з мапай Беларусі, на якой будуць пазначаныя ўсе спаленыя вёскі, і адмовіцца ад гэтага проста нельга. Паводле маці дзяўчынкі педагог заявіла, цытата: «Вы ходзіце ў дзяржаўную школу і павінны наведаваць усе запланаваныя заняткі. Калі дзяржава лічыць патрэбным расказваць дзецям пра вайну, то, калі ласка, выконвайце праграму». Канец цытаты. Ну а на развітанне настаўніца параіла маці першакласніцы пачытаць дома кнігі пра вайну і пакуты народа, ды абмеркаваць іх з дачкой. З'явіліся трывожныя навіны пра асуджанага на 13 гадоў культурнага менеджера і заснавальніка крамы «Сімбаль-бай» Паўла Белавуса. Цяпер стала вядома, што яго перавялі з калоніі ў магілёўскую турму. Паводле праваабаронцаў гэта кепскі знак, і ёсць верагоднасць, што на Белавуса завялі новую крымінальную справу. Прычым і да таго было вядома, што Павел сядзіць у цяжкіх умовах. І тут для разумення цынізму сілавікоў. На руцэ Белавуса ёсць татуіроўкі з імёнамі дзяцей, і адна з іх упрыгожаная маленькім бел-чырвона-белым сцягам. Па нашай інфармацыі, у калоніі, пагражаючы наступствамі, сілавікі прымусілі Паўла забіць гэты сцяжок. Па іншых чутках яны прымусілі яго перабіць бел-чырвона-белы сцяжок на чырвона-зялёны. У Беларусі пачаліся падазроныя начныя перабоі з тэлеграмам і ютубам. Сёння ўначы людзі сутыкнуліся з маштабнымі праблемамі пры спробе скарыстацца папулярнымі замежнымі сервісамі. Рэсурсы раптоўна перасталі загружацца як праз мабільны інтэрнэт, так і праз стацыянарныя сеткі. Пры гэтым людзі звярнулі ўвагу на дзіўную выбіральнасць гэтых збояў. У той час, як адныя сервісы былі недаступныя, іншыя інтэрнэт-рэсурсы і сацыяльныя сеткі, напрыклад, Instagram, працягвалі працаваць у штатным рэжыме. Некаторыя каментатары адзначаюць, што падобная сітуацыя назіраецца ўжо не першы раз за апошнія 2 тыдні. Афіцыйных каментарыяў ад дзяржаўных органаў ці інтэрнэт-правайдараў адносна прычын начных збояў няма, але не выключана, што такім чынам могуць праводзіць тэхнічнае выпрабаванне сістэм фільтрацыі трафіку, падобныя да тых, што выкарыстоўваюцца ў Расіі. Памёр народны артыст Беларусі, оперны спявак Уладзімір Экнадзіёсаў. Будучы ураджэнцам Расіі, ён дзівіўся артыстам у мінскім оперным тэатры. Маўляў, вы спяваеце на італьянскай, нямецкай, англійскай мовах, але не хочаце спяваць на сваёй роднай беларускай. Сам жа Экнадзіёсаў правёў у Мінску большую частку жыцця. З 1978 і па 95 год ён быў салістам Вялікага тэатра Беларусі, а з 2002 яго рэжысёрам. Славутаму артысту было 78 гадоў.
Вядомы аматар Лукашэнкі вырашыў сэканоміць за мяжой і трапіў у бяду. Беларус Аляксандр Агапаў атрымаў сваю хвіліну славы, калі ў Германіі паўдзельнічаў у апытанцы рускамоўнага блогера Адынаева. Аляксандр, які тады працаваў дальнабойшчыкам з Брэста, прызнаваўся ў любові да Лукашэнкі і казаў, што таго ў Беларусі падтрымлівае 99% насельніцтва. Відэа было апублікаванае яшчэ летась, але сёлета зноў стала вірусным. Праўда, аказалася, што такія дыфірамбы Лукашэнку тлумачацца вельмі проста. Герой відэа раней быў памежнікам, і яго здымкі ў вайсковай форме можна знайсці нават у рэпартажах прапаганды. Пасля звальнення са службы Агапаў стаў дальнабойшчыкам і пачаў весці блог у тыктоку, дзе ў яго цяпер больш за 15 000 падпісчыкаў. Але нядаўна Агапаў вырашыў сэканоміць на страхоўцы і ледзь не сканаў. Падчас працы ў Нідерландах ён адчуў сябе дрэнна, але не стаў выклікаць хуткую дапамогу, каб не плаціць, і 3 дні пакутаваў і чакаў зменшчыка. У выніку ўсё аказалася вельмі сур'ёзна. У Агапава адбыўся інсульт. Мужчыну неяк давезлі да беларускай мяжы і адтуль яго ўжо забірала хуткая дапамога, прычым адразу на аперацыйны стол. Калі яму рабілі трэпанацыю чэрапа, то адбыўся і другі інсульт. Цяпер Агапаў лечыцца ў адной з бальніц Брэста, але каштоўны час быў упушчаны, бо аперацыю неабходна было рабіць у першыя 3 дні. Прагнозы дактароў не вельмі аптымістычныя, і цалкам аднавіцца мужчына, хутчэй за ўсё, ужо не зможа. З Ірана толькі цяпер эвакуявалі 81 грамадзяніна Беларусі. Нашы суайчыннікі працавалі там на будаўніцтве атамнай электрастанцыі Бушэр. Вядома, што эвакуацыя адбывалася па зямлі, аўтобусамі да мяжы з Арменіяй, і дарога заняла больш за 40 гадзін. Прычым займаліся выратавальнай аперацыяй не беларусы, а расійскія дыпламаты і супрацоўнікі карпорацыі Росатам, якая і будуе атамную электрастанцыю. За шпіянаж на карысць Беларусі ў Літве асудзілі сямейную пару. Міндаўгаса Януйціса і Тацянну Бялецкую пасадзілі адпаведна на 7 і на 6,5 гадоў. Суд прызнаў сужыцеляў шпіёнамі, якія выконвалі заданні на карысць спецслужбаў Лукашэнкі. Згодна з матэрыяламі справы, ў маі 22 года Януйціс і Бялецкая, грамадзяне Літвы, адправіліся ў Мінск, дзе праз пасярэдніка дамовіліся аб кантактах і далейшым супрацоўніцтве з прадстаўнікамі беларускіх ваенных структур. Пасля гэтай сустрэчы да свайго арышту ў лістападзе 23 года сужыцелі выконвалі заданні галоўнага разведвальнага ўпраўлення Генеральнага штаба Міністэрства абароны Беларусі. Ну а беларускае міністэрства аховы здароўя абяцае хутка прадставіць мабільны дадатак для дактароў і пацыентаў. Праз яго можна будзе запісацца на прыём да ўрача, паглядзець свае даныя, замовіць пэўныя паслугі ці, напрыклад, атрымаць нейкую выпіску з медыцынскіх дакументаў. Называцца гэты дадатак будзе вельмі проста – «Маё здароўе». Чыноўнікі абяцаюць, што ён запрацуе ў Беларусі ўжо ў наступным годзе. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.